Нам трэба воля. Адзін з павязкаю, другі наогул у цывільным. Кватаранты? Дык што это? Такі палон? Што азначае звольнены палонны? Так было. Бутрым прабухукаў у штрафкампані дзён са 3. З запаленнем лёгкіх дарожнай прастудзе памаглі голыя нары, работа і муштра на восеньскім ветры ды слаце. Яго палажылі спачатку ў лагерны рэвір, а праз 2 тыдні, як толькі акрыяў, схапілі на арбайцкаманду. Пачалося капанне бульбы. Маёнткі, грозбаўэры, кулакі стагналі без рабочых рук. Нягледзячы на гэтыя стогны, у шталагу тым часам пачалася вельмі дзіўная, загадкавая марока. Зноў з ад'ездам да хаты у СССР. З'явіліся нейкія людзі ў цывільным, зноў пачалі перапісваць, размаўлялі гэтыя перапісчыкі па-ўкраінску, а самы галоўны з іх, чарнявы ды вусатенькі, быў адзін з тых, як гаварылі ў лагеры, што забілі Перацкага, міністра ўнутраных спраў пры Пілсудскім. Да яго вусатенькага Руневіч толькі што выпушчаны са штрафной і трапіў у чарзе на перапіску. Александр, перапытаў, пачуўшы імя палоннага, перапісчык. Тобто Олесь, дзе нарадзіўся? Пачуўшы назву паўднёвага чарнаморскага горада, ён усміхнуўся ва ўсе вусікі. Ну, звісно ж, украінець! Так і запішемо. Я беларус, сказаў Олесь, і вы пішыце так, як ёсць. На гэты раз усмешка выйшла злосная, а тон зусім другім. Таксама мне раўняецца, што Украіна, а што твоя нейкая там Беларусь. А ўсё ж запісаў Олеся беларусам. Руневіч адышоўся не столькі абражаны, колькі злосны сам на сябе. Калісьці яго на прызыве польскі пісар куды больш культурна, чуючы адно, а пішучы другое, як і належала згодна вышэйшых планаў пабудовы адзінай магутнай хрысціянскай Польшчы, занатаваў як прасцячка тутэйшым, а родную мову яго адзначыў не менш ідыёцкім казённым акрэсленым па-прастэму. І прызыўнік не бачыў гэтага. Можна, панове, і без эксцэсаў. Заўважыў толькі пазней, ужо ў казармах, калі той пісар, фальсіфікатар па службе, быў для яго недасяжным. А тут... Чаму ён не сказаў гэтаму новаму рэгістратару, што і яго нацыяналізм смярдзіць не лепш за польскі і за кожны іншы? Спалохаўся? А чорт іх ведае, хто яны, што яны робяць. Мне тут адно толькі трэба да хаты вярнуцца. З вёсак, з маёнтак, з заводаў і з іншых работ штодня прыбывалі каманды, все для той самай адпраўкі да хаты. І украінцаў, і беларусаў усіх перапісвалі тыя самыя загадкавыя малайцы в цывільных гарнітурах. То агітуючы, па прыкладу свайго вусатенькага кіраўніка, каб беларусы лепш пісаліся украінцамі, то на благі канец для ўласнай асалоды, запісваючы Міхася Міхайлам, а Петруся Петром. Некалькі дзён хвалявалася гэтая маса. Все, хто з-за Буга і Сану, хто марыў вярнуцца туды, хто жыў гэтай марай, у кожным яе падабенстве. Якое цудоўнае слово
да хаты. Толькі б утрымання было. Адно, што змог даведацца Алесь, забралі ўладзіка на польскую каманду і далёка. Першых адправілі ўкраінцаў. Куды? Куды канчалася для тых, хто заставаўся ў лагеры. На тым, што вось даўжэзная калона галасістых жартуноў, сярод якіх, як і ўсюды, былі і слаўныя хлопцы, і так сабе і брыда, пайшла праз браму і павярнула ўлева на вакзал. І ўсё. А табе, хто паедзе пасля, застаецца двайное пачуццё, трохі зайздрасці, больш трывогі. Самы трывожны быў пасля моманта адпраўкі эшалона са станцыі. Закрытая ў таварняках, з напружанымі, здавалася, дарэшты нервамі, беларусы гадалі ўсляпую. З якога ж боку стукне паравоз, куды ён павязе, на ўсход? І вось ён стукнуў буферамі, чорт яго возьмі, павёз. Усход заставаўся ззаду. На чацвёртыя суткі, калі ўжо нервы даўно пераключыліся на другі, на пастаянны клопат, а ці дадуць нам хоць сёння пад'есці, эшалон спыніўся ў баварскім гарадку. Тысячы паўтары яшчэ ўсё недамучаных голадам і тугою людзей, не па-салдацку, нестройнай калонай расцягнуліся на гарадскім асфальце ў акружэнні вахманаў, ідучы ў новы лагер, што, як і ўсюды, размяшчаўся на ўскраіне каля казармаў. Не ўсе хлопцы маўчалі. Як і ў вагонах, толькі што значна цішэй, чуўся гоман і смех, даставалася і надзеям сваім, і тым добрадзіям, што перапісвалі. У шталагаў, куды іх прыгналі, былі французы. З паўсотні дашчаных баракаў цёмна-зялёных пад чорным толевым дахам. За дратамі, калі глядзець сярэдзіны, была раўніна. Тады з-за рэчкай дыміліся фабрычныя коміны. У жывой яшчэ зеляніне дрэў чырванелі чарапічныя дахі, а далей за нерухомым зборышчам дамовых махаў уздымаліся невысокія верхнепфальскія горы. На схілах укрытыя лесам. Адзін з баракаў ужо займалі тыя беларусы, што прыбылі сюды раней, навічкі размясціліся ў трох суседніх, і адразу ж пасля першай баланды на новым месцы знаёмыя і незнаёмыя землякі сабраліся шумным натоўпам на лагернай плошчы. Неўзабаве Руневіч заўважыў на тоўпе белую варону, дзіўнага ягамосця ў цывільнай нетутэйшай вопратцы. Пасля года палону з яго чужым цывільным абкружэннем, з яго разнаколернай і ўсё ж да суму аднастайнай салдацкай масай, Алесю было дзіўна і на першы погляд нават прыемна ўбачыць тут, на тым канцы нямецкага свету, у жоўта-зялёным салдацкім мурашніку чалавека, апранутага так, як апраналіся на ўсходніх крэсах местачковыя франты. На чалавеку гэтым была пласкадонная з доўгім казырком крызісоўка, шэрая з добрага матэрыялу куртка, галіфе на калена рубец і хлёсткія хромавыя боты фокстрот. Вастраносыя з высокімі заднікамі, халявы ўверсе сцягнутыя раменчыкам з бліскучай спражкай. Чалавек быў сярэдняга росту, мажны, з вялікай галавой, адпаведна абкладзены салам. На шчоках, на падбароддзі, на карку. Рукі трымаў ён у косых кішэнях курткі і гаварыў:
Алеся чуў гэта падышоўшы, неяк падкрэслена весела, прычым па-беларуску, відаць, без асаблівай прывычкі. Песні спявайце всякія, і ліецца нёманы, люблю наш край, і добры вечар, кумачка, абы толькі яны чалавеча былі не проціў вяліканямецчыны. Ды хто ж тут з вас, браткі, з нашай роднай Новагрудчыны? Ну, хто? З адказам ніхто не спяшаўся, і Мішка Венік, смаргонскі смяхунчык з заечай губой не вытрымаў. Во гэты здаравілаво, Руневіч, ты што, не абедаў? І пальцам паказаў і падхіхікнуў яшчэ, як ніколі здалося Алесю бездарна і недарэчна. Сапраўды блазнюк, злосна прыпомніў ён, бо трымаў пагарду. А цывільны ўжо выняў з косай кішэні і працягнуў Руневічу вялікую цёплую далонь, мякка паціснуў хлопцаву і мякка з радасцю загаманіў: душа, браток мой, і рвецца да нашай пракраснай бацькаўшчыны. Пакутуем вось тут на чужыне выгнанцамі, навыраблялі там бальшавікі. Якія цудоўныя людзі мусілі шукаць ад іх прытулку ў вяліканямецчыне. Ты ведаў, чалавеча, Сівалапа, таго, што быў аконамам у Янаве? Во-во-во! І Сівалап павінен быў, чалавеча, уцячы. Ну і што ты скажаш? Яго, відаць, вельмі ж князевы батракі шкадавалі. Тут слухачы загаманілі, ажывіліся. Зямляк у цывільным уважліва паглядзеў на палоннага з-пад свайго доўгага казырка і прыкметна пачаў па сале чырванець. Пачакай, ты адкуль, чалавеча, з якой там вёскі? Ну, з пасынкаў. А што? Ведаю я твой куточак. Там, чалавеча, або баптыст які, або камуніст. А настоящага беларуса няма. І я вас ведаю, усміхнуўся Алесь, нарэшце такі успомніўшы. Тады вы гандлявалі лёнам? Ну так, ён вось таксама стаяў калісьці на местачковым рынку з вялізнымі і цёплымі мяккімі рукамі у косых кішэнях, можа, гэтай самай курткі, абкружаны ўвішнымі памагатымі, якія самі прапускалі каля вялікіх вагаў чаргу сялянскіх саней і развалаў са звязкамі раскошнага лёну. Самі таргаваліся, са скуры вылузваючыся ад старання, самі каго толькі ўдасца абважвалі і аблічвалі. А ён толькі зрэдку вымаў свае белыя рукі з кішэняў, каб супакоіць, скажам, бабскі жаль, власнаручна страсянуць палойку, даводзячы цётцы, што не такі ўжо псякраўтэн-лен і залатенькі, як ёй се здае. Або ўмешацца ў залішне гарачую спрэчку мужчын, паляпаць дзядзьку па плячы і па-прастэму, як цяпер палонным, сказаць яму, што крычаць, чалавеча, няма тут чаго. А будзеш крычаць, дык і пойдзеш, мой пане, да ўшысткіх 100 д'яблоў. Па-польску, па-дзяржаўнаму ён гаварыў куды спраўней. Дык што, чалавеча, калі гандляваў? Ды нічога. Я толькі так кажу. Тады гандлявалі, а ты разумненькі. Свіней я з табою, вядома, не пасвіў. Працаваў, дык і быў чалавекам. Ды што тут? Ён павярнуўся і адышоўся ў натоўпе трохі далей. Пра якое выгнанне ды пра якіх выгнанцаў ён загінае, думаў услед цывільнаму Алесь. І ты што сам за такі эмігрант? Там украінцы нейкія, тут нейкі беларус. А той ужо зноў, як і раней, гаварыў і весела, і не ціха. І раз, і два,
і тры, пачуўшы словы бацькаўшчына, воля, зразумеўшы іх у адзіным уласным сэнсе, палонныя закідалі яго пытанні: калі як? Што ж завалаклі ж на сюды? Чаго? Колькі ж можна марочыць нам галаву? Трэба вам ведаць, браткі, чуўся зноў радасны голас. Я растлумачу, як гэта будзе. Вяліканямецчына і фюрер вельмі паважаюць наш беларускі народ, спрадвеку прыгнечаны, і хочуць даць вам, чалавеча, волю. Вы яшчэ ў гэтую восень, браткі, будзеце звольнены з палону і пойдзеце на вольныя работы. Да і што нам вольныя работы, загудзеў шматгалосны натоўп. Нам трэба воля. Да хаты чаму не пускаюць? А хто ж сказаў, браткі, што не на волю, не на бацькаўшчыну? Спачатку на волю, а пасля, чалавеча, даць Бог, і да хаты, на бацькаўшчыну, цывільнай адзежы, як і ўсе добрыя людзі. Нахрана яна мне? Якімі нас узялі, такімі няхай адпусцяць. Браткі! Тут хтосьці ўзяў Рунявіча пад локаць, і хлопец, спачатку сумеўшыся, азірнуўся. Добры дзянёк, таварыш, здаецца, Алесь. Гаварыў гэта даволі каржакаваты мужчына ў шынялі на апашкі, з пажылым і простым сялянскім тварам пад мятай палявой канфедэраткай. Штосьці нібы знаёмае, нават блізкае зірнула у Алесеву душу вачыма гэтага чалавека. Мы з вамі, Алесь, калі помніце, і знаёмы. Хорошай радасцю прыйшоў, праплыў карцінай суровай зімы ўспамін. Вагоннае акно, распісанае ўзорамі наледзі. За акном у прахуканым кружочку сцяна прыдарожных елак, а потым 10 кіламетраў ад паўстанка, жорсткае рыпенне пад ботамі, старая хата, акенцы, мацней, чым у вагоне замураваныя марозам. Гэты самы вось дзядзька, абкручаны хусткай, толькі нос ды вочы відаць, ляжаў на драўляным ложку пад старой кудзельнай коўдрай. Нікому, не ў той старадаўняй хаціне, не ў той вёсачцы на ўзлесе, не на ўсім свеце. Бязлюдна белым і сцюдзёным нікому, здаецца, не цікава было, што вось ён так і ляжыць і жыве. Замурзаная дзяўчынка гады са 2, у бруднай, зашмальцаванай сукенацы, нешта па-свойму гаворачы, тузала за вуха здаравеннага кота, што ленаваўся нават расплюшчыць вочы. На покуце паміж двух белых акенцаў стаяў хісткі стол, стары і незасланы. Дык гэта тут ён піша, на гэтым стале? Сумна і гордай радасцю думаў Алесь, седзячы каля ложка на табурэце. Дык гэта вось ёй, смаркатцы, прыспечаны, напеўны, як калыханка, словы пра ўсмешку яснавокага маленства? Ой, дык гэта я ўжо бачу яго. Хоць толькі нос ды вочы, каго бачыў дагэтуль толькі на здымку ў зборніку ягоных вершаў. Дык гэта вось ён, першы жывы паэт, адзін з тых герояў-пакутнікаў, чые слова санацыя душыць як крамолу, душыць слова, канфіскуючы кнігі, часопісы і газеты, душыць аўтараў здзекам, галечай, катаваннямі, турмой. А слова жыве, сям-там з'яўляецца, хоць і зневечаная цэнзурай. У недабітым беларускім друку слова лунае ў песнях, што гучаць і ў нашых пасынках.
а гаспадар толькі глядзеў. Адну толькі фразу сказаў ён, кіўнуўшы госцю, каб нагнуўся: «Маўчанне золата!» Засмяяўся светла-блакітнымі вачыма, паказаў рукою на тоўста абвязанае горла, зноў замоўк. Неўзабаве з двара ўвайшоў высокі стары у выцертым і палапленым кажушку, даў незнаёмаму дзецюку добры дзень, зняў аўчынны каўпак і кінуў яго на лаву, тады зняў карэлы і сагнутыя аўчынныя рукавіцы і ляпнуў іх на стол. «Жытка!» — сказаў ён, сеўшы на лаве. «Сама памерла, ён вас хварэе, а мне хоць парвіса!» А ён жа, яшчэ ўсё румяны з марозу і сарамлівы юнак, мог на памяць прачытаць таму дзеду радкі па-народнаму сапраўднай паэзіі, прысвечаныя іменна яму, навеяныя сыну яго вобразам, відаць, не заўсёды такім непрыкрашана горкім. Успамін гэты махнуўся ў памяці, замыкаючы круг, і праз момант Алесь ужо гаварыў: «Вы Крушына, ты гэта і вы тут?» «Ды тут, браток», — адказаў тот з усмешкай. «Сергей ім, бачыш, спатрэбіўся на затычку. Я прапаноў, душа з іх пілсудская вон. Валачылі мяне па этапах ды па старунках, а ў вайну, глядзім, не забыліся. Маладых не паспелі мабілізаваць, а мяне старога, браце, хапнулі. Ну што ж, хоць цяпер пагаворым». Ён зноў усміхнуўся. «Цяпер ужо разам з Алесем. А я гляджу, як ты тут з гэтым бязменам талкуеш, і думаю: той! Пазнаёмцеся, калі ласка». Крушына паказаў на двух хлопцаў, што падышлі з ім разам. Адзін быў малым, што кідалася ў вочы, і ціхі, і нават здаваўся панурым і смешнаватым з-за носа, і савінага трохі, і простадушна вялікага. Другі, неяк не па-вясковаму элегантны і гнуткі, бялявы, шырокай перасалоджанай усмешкай, што таксама кідалася ў вочы адразу. «Печка, Петро!» — выразна і падкрэслена сказаў ён, хвацка ціскануў Алесеву руку і адначасна ляснуў абцасамі чаравікаў. Малы назваўся Андрэем. «Наш Мазалёк», — дадаў Крушына, — «па прозвішчу Мазоль, па сэрцы Мазалёк. А гэта, хлопцы, яшчэ адзін наш паэт Алесь Руневіч. Імя нам, ёлкі кашлатыя, Рэгіён. Бульба дробненькая, але многа. Ты ўжо глядзі, Петро, хоць пра яго трымай свой язык за зубамі. Хадзем адгэтуль, пройдземся». Калі яны выйшлі з натоўпу, сышлі з травяністай, выбітай нагамі плошчай, пайшлі па хрусткай ад шлаку дарозе, Крушына растлумачыў: «Думаў я, браце, маўчаць сабе, як дагэтуль маўчаў на камандах. От, Ефангенар, Караневіч і ўсё. Ды гэты во», — ён паказаў на печку, «ляпнуў першы ж дзень, ды каму яшчэ бязмену. Тут, ведаеце, перакрывіў ён, вядомы наш беларускі паэт. Крушына гэта, ведаеце, псевданім». Бязмен той першы раз пачуў, што я на свеце ёсць. Ён пра Купалу чуў, відаць, толькі здалёк, а ты... Печка з крывой, а ўсё ж перасалоджанай усмешкай маўчаў. Алесю яшчэ было горача ад радасці, што яго назвалі паэтам. Ён не вельмі цяміў пакуль што, чаго Крушына злуецца на печку. «А хто гэта бязмен?» «Ды гэты вось, браце, боўдзела галаваты, што агітуе, той, што з табою гаварыў.
А ты яго нішто сабе прытармазіў. Хаця з такім дзярмом і чапацца залішне не варта, душа з яго вон. Мы тут ужо цэлы тыдзень, і мы табе ўжо можам сёе-тое расказаць. Ясна было адно, гэтым звальненнем з лагера, пераводам на вольныя работы пад нагляд паліцыі, пра што тут ужо цэлы тыдзень ідзе гаворка, канчалася ўся тая даўняя таямнічая, зманлівая справа з запаўненнем анкет, перапісваннем, нават фатаграфаваннем, усе тыя размовы ды абяцанкі-цацанкі пра вяртанне на радзіму. Не такі ён немец дурны, гаварыў Крушына, каб адпусціць столькі рабочай сілы. І не новае гэта ў яго. Мой дзядзька ў тую вайну быў у іх палоне. Таксама казаў, што хто ў шталагу сядзеў, а хто быў на расканвоеных работах пад наглядам паліцыі. Волі, сапраўднай волі нам ад яго не чакай. Хто ў тебе дома, Алесь? Маці і брат пішуць. Цяпер ужо нішто сабе, 6 штук. А пра галоўнае пішуць, пра тое, калі нас возьмуць адгэтуль. Брат яшчэ ў ліпені пісаў, што пачалі старацца. У Маскву напісалі наркаму замежных спраў. І што? Яшчэ не ведаю. Дык вось што кажа Масква. Каб вярнуцца, нам неабходна прыняць савецкае грамадзянства. Тады нас будуць адгэтуль патрабаваць. А як ты прымеш яго, калі пішаш у тое паўпрэдства, дый, даль Бог жа не верыцца, што дойдзе? Мне і адрас прыслалі сябры, і напісаў я ў Берлін паўпрэду нашаму. З месяц ужо як напісаў, а адказу няма. Гэта было галоўнае, што Руневіч пачуў. А пра Бязьмена Сергей сказаў, што ён адзін з тых душа з іх халуйская вон эмігрантаў, якія паўцякалі ў восень 39-го сюды, ды сабраліся ў Берліне у нейкае там сваё беларускае прадстаўніцтва. Што там за прадстаўніцтва, ліха іх ведае. Боўдзіла гэты, Крушына засмяяўся, па прозвішчу пан Самацевіч, а Бязьменам мы ўжо самі яго ахрысцілі. Ён там у тым прадстаўніцтве так сабе, відаць, заткала затреп'ем. Але назваў неяк 2 прозвішчы Акінчыца і Астроўскага. І нам з Андрэем шмат чаго прыпомнілася па Вільні. Фашысты нашы, беларускія. Вось іх немцы цяпер і ўзялі памагатымі, нас, брат, звальняць. І што ж рабіць? Звальняцца? А ліха яго ведае, Алесь. Не захочаш? Папросяць. Не я скачу, няволя, прымусілі панове. Мы вось у трох, Петро, Андрей, я тут застаёмся, на пошце будем працаваць. І цудоўна, Сергей, з усмешачкай уставіў сваё печка. Не ўсё ж табе, браток, з тваім здароўем гной накідаць у бауэраў. Чуеш? Кіўнуў Алесю Крушына. Гэта яго работа. Ён нас з Андрэем уцукраваў, калі выбіралі пісьменных. Тады ж ён з вялікай любові і ляпнуў Бязьмену, хто я. Чорт яго зрэшты бяры, ўсё-такі тут у лагеры, да яшчэ каля пошты пачуем што-небудзь хутчэй. А мазалёк наш кажа, што і зрабіць можа сёе-тое ўдасца. Як, былы камсамол? Ён штурхануў маладога пад бок. А мы пабачым, як былыя камуністы. Андрэй пачаў гэта з-пад свайго носа неяк панура, а потым, канчаючы фразу, усміхнуўся так па-свойску, што і Алесю захацелася называць яго мазальком. Чэрці,
Притворна спалохаўся Крушына. Тут жа і дроты слупы, душа з іх вон усенька чуюць. Тут жа вось і Пятро. Не раскажаш без мену? Ну, ведаеце, таварышы, пачырванеў, скрывіўся, змяніўшыся з твару Печка. Всяму ёсць мяжа. Мне гэта горка чуць ад цябе, Сергей. Но табе дык найлепш, ды годзе ты, зморшчыўся Мазалёк. Сам ляпаеш, самому горка. Спакойна, хлопцы, а то яшчэ ёлкі кашлатыя. Пасварыцеся тут на смех французам. Бачыў, Алесь, колькі іх тут шпацыруе. Цікава, браце, колькі ты пабудзеш з намі і куды цябе потым, а? Што ж, паглядзім. Аднак глядзець Руневічу давялося нядоўга. Назаўтра гэтай парою ён быў ужо ў другім гарадку за 7 кіламетраў ад Шталагу, на заводзе крыштальнага шкла. Пра годнасць фірмы крычаў вялізны чорны надпіс на белай доўгай сцяне: «Браты Байер і Компані». Два невялічкія, дзіўна лёгкія на хаду таўсцюхі в аднолькавых касцюмчыках з аднолькавымі вусікамі а-ля фюрер і з таўшчэзнымі цыгарамі ў губах. Блізнюкі Байер, якіх Алесю пацешна было ўяўляць у вясковай кадрылі, адных без іх таямнічыя кампаніі, небывала стараліся каля палонных. Трохі пазней ад старога рабочага Алесь даведаўся, што за прычына гэтага старання. Вайна! Не да крышталю, Майн-Юнг. Збыту няма. Рабочых ад арміі не браніруюць. Бач, адны дзяды, падлеткі і дзеўкі. Калі ўжо Байерам удалося дастаць ажно 40 чалавек палонных, дык яны хапаюцца за вас і дагаджаюць. Хаця ты толькі працуй. Чтобы была прасторная, чыстая, нары новыя, адзінарныя. Хлеба далі блізнюкі ў параўнанні са Шталагам амаль удвая. Работа зусім такі інтэлігентная. Пад наглядам старых майстроў палонныя вучыліся шліфаваць узоры на посудзе. Цэлы дзень пад дахам, нават рукі, аголеныя да локцяў, палошчуцца ў цёплай вадзе, што цурчыць натачыла. Гуд! Каманда падабралася цікавая. Знаёмыя па ранейшых камандах, па штрафкампані, па службе ў войску. Быў гарманіст, былі галасістыя хлопцы. І тут, як на ранейшых камандах, Алесь наладзіў вучобу. Рэдка хто з хлопцаў скончыў сямігодку. Каго бяда спыніла на 5 класе, каго на 4. Хто з 3 пайшоў за чужымі хвастамі, хто, як той Бутрым казаў: «Ах, Уладзік, Уладзік, дзе ты цяпер? Адзінюткі скончыў з бацькам на 2. Да і школа была чужая, польская. Тут у няволі жылі яны думкай пра тое, што ўсё ж такі да хаты вернуцца. І таму прапанова Руневіча вярнуцца туды пісьменнымі па-свойму всім прыйшлася па душы. Вахман жыў у пакойчыку побач са штубай. Браты Байер прадбачліва прабілі ў сцяне ад пакоя акенца, зрабілі засаўку з боку ўлады. Вечарамі засаўка тая даволі часта прыпаднімалася, і ўлада, гер Вахман, калі быў цвярозым, зіркаў адтуль на сваіх падначаленых. Малюнак быў амаль што вечар той самы. Ленгер Алекс дыктуе, а ўсе вайсруса пішуць у шытках алоўкамі, седзячы абапал даўжэзнага стала, над якім звісаюць электралямпачкі.
Калі ж уладзе зноў удавалася выпіць, яна не заспакойвалася акенцам, а заходзіла ў штубу. З выглядам самога фюрера, залажыўшы руки назад і прыдаўшы чырвоным вачам максімальную праніклівасць, добра такі падношаны ваяка маршыраваў вакол стола, а потым рэзка тармазіў, расставіўшы на глянцаваныя шырокія ў халявах боцікі, ён хрыпла выбухаў: «Акадэмія навук? Школа? Універсітэт?» Тады ўжо з пачуццём належна споўненага абавязку фюрер маршыраваў за дзверу, несучы за сабою ўвесь свой страх. Пісьмы з дому пайшлі гусцей, пачалі з'яўляцца пасылкі, цяжкія фанерныя скрынкі, абшытыя суровым палатном. Хлопцы аж нюхалі яго, пакуль распорваць. У скрынках традыцыйна паходныя сухары, чорная на камень спрасаваная сіла і радасць мужика, а полкі сала, што і сюды прынесла халаднавата-салёны пах запаветнага кубельца. Сухія сціснутыя кольцы каўбас, што для цябе віселі ў каморы на жэрдачцы, уцалеўшы ў касьбу і ў жніво, яшчэ не бачаныя і зусім па-новаму святочныя савецкія цукеркі, папяросы і махорка. Святое гэта дабро, далёкую хатнюю ласку спажывалі хлопцы камунай. Успамінаючы Крушыну, гутарку з ім і знаёмства з яго сябрамі, Алесь прыгадваў не словы Сергея і Мазалька пра былы камсамол і былых камуністаў. Ён сябраваў калісьці дома з падпольшчыкамі ў суседніх вёсках, у пасынках іх не было, і ведаў, што кампартыя і камсамол заходняй Беларусі былі распушчаны ў 38 годзе. Ведаў, як гэта цяжка ўдарыла па падполлю, як горка перажывалі, не разумелі гэтага яго сябры. У словах Крушыны і Андрэя яму пачулася тады на лагерным рыпучым шлаку і тая горыч, і сялянскі гаючы жарт, і галоўнае светлая, цвёрдая вера людзей, якія ўжо не маглі не лічыць сябе камуністамі, камсамольцамі. А гэтая камуна ў штубе на чужыне? Хіба ж яна не ішла ад той самай веры, ад тых лукійскіх ды ўронкаўскіх традыцый, ад тых турэмных палітзакаўскіх камун, пра якія хлопцы ведалі з маленства? Хлопцы з усіх куткоў Наднямоння, з пінскіх лясоў і балот, з нарачанскай азёрнай поўначы, і прастадушныя, і хітрыя, ні адзін з якіх, глядзі ты, яшчэ ўсё захоўвае канспірацыю. З сялянскай асцярожнасцю не прызнаецца, што і ён былы падпольшчык. А што ж гэта Сергей з Андрэем так прызналіся? Здзівіўся радасна Алесь, і сама тая радасць, здаецца, давала адказ. Сваяцтва душ з Крушынам? Рыбак рыбака, бо і сам ужо не мог не думаць, што лёс прынёс яму пачатак новай дружбы. Перад выхадам на арбайт-каманду Руневіч паспеў знайсці Крушыну ў бараку лагернай пошты, выклікаў яго на двор, каб развітацца і параіцца яшчэ раз, што ж ім рабіць будзе з гэтым праклятым звальненнем. Пакуль, відаць, не паддавайцеся. А мы тут будзем нюхаць. Ты ведаеш, у чым заключаецца моя работа? Пісьмы з дому прыходзяць сюды пасля цэнзуры навалам. Стаяць доўгія скрынкі з карткамі на кожнага.
Там адзначана, хто дзе працуе, словом картатэка. І вось бяру я, скажем, твоё пісьмо. Перш за ўсё мне вядома, прыемна, ага. Алесь наш воспляшет. Потым лезу я ў адпаведную скрынку, шукаю на літару Р. Знаходжу і даведваюся, што Рабожа Руневіч знаходзіцца цяпер на камандзе нумар такі-то. Ну, адзначаю на канверце і ўсё. Дудкі, браце, не ўсё. Давай дамовімся так. Паколькі пісьмо ўжо распячатана, а як на лагерным бланку, дык і зусім адкрытае, паколькі цэнзар паставіў ужо на ім сваё гепрыфт праверана, можна і мне грэшнаму ўсадзіць туды свой нос, чыркануць табе парачку слоў, падцітламі ёлкі кашлатыя. Так і дамовімся, браток. Цяпер у кожным толявым пісьме была якая-небудзь прыпіска крушынавым почыркам. Часцей за ўсё проста прывітанне, некалькі вясёлых слоў, без цітлаў пакуль што. Ну, проста з усмешкай яшчэ аднаго на чужыне блізкага чалавека, а пад цітламі пра іх галоўную бяду. Ані слова. Звальняць іх прыехалі ў снежні. Вахман прывёў каманду з цеха ў штубу. Пажылы пануры унтэр-афіцэр выняў з партфеля і палажыў на стале 2 стопкі паперак і, здзівіўшы каманду нечаканасцю, звярнуўся да яе на добрай рускай мове. Робіцца гэта толькі для вас, для вашага добра, з высокіх меркаванняў гуманнасці, так уласцівай вяліканямецчыне і фюреру. А вам адна выгада. Работа тая самая, а грошай удвая. Ніякіх вахманаў. Можна наняць сабе прыватную кватэру, купіць цывільны касцюм. Браты Байер стаялі справа ад унтера, павярнуўшы да яго свае стандартныя галовы в аднолькавых капелюшах, трымаючы пад фюрерскімі вусікамі в акругленых губах аднолькава тоўстыя, роўна да палавіны выкураныя сігары, праз якія яны і маглі толькі дыхаць. Кожны з вас атрымае вось такую белую паперку, дзе напісана, што оберкаманда дер Вермахт, нямецкае верхоўнае камандаванне, адпускае такога-то з палону. На другой паперцы зялёнай кожны з вас убачыць сваё фото. Вас жа здымалі? Здымалі. Это маленькія аўсвайсы. Ваши асабістыя пасведчанні. Пад фото трэба паставіць свой подпіс, а тут вось у гэтым спісе распісацца ў атрыманні дакументаў. Итак, начнём, господа. Праз паўгадзіны я змагу павіншаваць вас са свабодай. Хто першы? Ён заглянуў у спіс. Адамейка, Пётр, прашу. Аднак гаспадзін Адамейка нават і не крануўся з месца. Унтэр назваў яго зноў. Заварушыўся Вахман. Што это? І тут малы рахманы пехацінец Браслаўшчыны загаварыў, не выходзячы з натоўпу, як з карэ. Я вам не буду нічога падпісваць. Якога вы мяне сюды ўзялі, такога і адпускайце да хаты ў Беларусь. Пануры унтэр моўчкі паглядзеў на палоннага, і голас яго загучаў подозренно спокойным. Придет время, поедешь в свою Беларусь, иди сюда, пиши. Я ўжо лепш пачакаю, калі яно прыйдзе тое ўрэмя. Унтэр доўга такі паглядзеў на яго і, не сказаўшы нічога, зноў заглянуў у спіс. Бончук, Иван, бяры, падпісвай.
Высокі рабы адвосупы хлопец таксама не выйшаў з карэ, але рашуча збялел і сказаў: «Падпісваць я нічога не буду. Ну и дурак. Для тебя же делается. Василевич Федор, не подпишу!» Адрезаў з-за чужых плячэй даўганосы чорны Федя, зноў надоўга звёўшы свае заядлыя тонкія губы. «Сакармент них нормаль!» заговорил нарешті унтер отповедно своей форме. «Так что же тут у вас, бунт? Который тут учитель? Руневич, подойди сюда!» По прывычцы высокага Алесь стаяў воддаль за спінамі 40 чалавек каманды. Слухаючы адказы сяброў, ён успомніў тую сцэну з уваскрэсеннем, дзе сяляне, якім Нехлюдаў прыехаў раздаць зямлю, таксама не захацелі нічога падпісваць. Не тое гэта вядома, што да Нехлюдава і гэтага вось барына, ці не з аздзейскіх ён якіх-небудзь баронаў. Аднак што да нас, мужикоў, тое самае. Чаго не ведаю, нават і крыжыкамі не падпішу. І нямецкая вёска таксама гаворыць: чаго Бауэр не ведае, таго і не жарэ. Успомніўшы той асабліва ўдалы падраздзельчык, дзе мужики едуць на ночлег і смачна гавораць: «Ишь, ловкий какой, подпишись, а он тебя живого и проглотит». Алесь усміхаўся ў душы, а потым раптам, нібыта зусім нечакана, пачуў сваё прозвішча. Усмешка яго адразу саступіла месца той самай напружанай трывожнай рашучасці, з якой адказвалі сябры. Аднаго ён не мог сабе пасля дараваць, што не сказаў свайго з месца, а трохі прайшоў у натоўпе наперад, каб не хавацца за спінамі. Са страху? Механічна, як салдат? Правда, немного прайшоў, бо па здзіўленых позірках некаторых сяброў адчуў свой міжвольны промах, спыніўся і сказаў: «А я таксама не буду нічога падпісваць». «Так вот ты какой, голубчик!» Унтер глядзеў на яго з-пад лба. «Твоя работа?» «Кожны думае за сябе, я тут якраз адзін з наймалодшых. Я уже любовался твоим личным делом. Там уже кое-что есть. Я еще присмотрюсь к тебе, ты не думай. Так что же, никто не подпишет?» «Молчите. Хамы вы! Вот что я вам скажу. Хамы и дураки. Освободим мы вас и так, без вашей подписи. Никуда вы от нас не уйдете». Некалькі дзён каманда святкавала перамогу бясконцымі размовамі пра тое самае, кепікамі з унтера, песняю пад гармонік. Алесь падумаў, аднак, і гаварыў некаторым сябрам, што справа на гэтым, вядома, не скончана, а пра самога сябе меркаваў у душы. Забяруць. Можа, не з такою музыкай, як вясною з маёнтка, а ўсё ж, відаць, і з путшарам зробяць, і забяруць. Нават чакаў падсвядома. Ды ўсё закончылася для яго непрадбачана. Яшчэ адной прыпіскай да толлівага пісьма, на гэты раз пад умоўленым тітлам. Хросная перадавала прывітанне, яна ўсё чакае цябе і плача: «Дзед, трэба дабрацца ў шталах». Увечары ён чыркануў пазногцем па згібе вялікага пальца левай нагі, і кроў заляпіў пажаваным, моцна пасоленым хлебам. Улетку, паводле іх народнай медыцыны,
Для гэтага найлепш прыдалася б курыная слепата, якую расціралі і прыкладалі проста да цела, не робячы ранкі. Алей соль зрабіла сваё. Назаўтра алей закульгаў, а на трэці дзень соль падбаўлялася, не змог ужо выйсці са штубы. Браты з цыгарамі нанеслі яму асабісты візіт. Убачыўшы апухлую чырвоную нагу, павязка з соллю на дзень, вядома, здымалася. Яны загадалі вахману завесці палоннага да фрау Корп. 20 метраў зойдзе як-небудзь, затое адтуль ужо вернецца здаровы. Падсухая метуслівая фрау Корп, што ў спецыяльна абсталяванай кухні з вялізным котлом, дзень пры дні варыла ім картофель, суп і каву на сахарыне. І тут, атрымаўшы адпаведныя інструкцыі, пачала яго лячыць па-свойму з ахамі ды охамі. У кухню быў прынесены вялікі таз. Браты Байер і вахман стаялі над гэтым тазам, чакаючы, калі ў катле закіпіць вада, у якую пасля даволі доўгай кансультацыі была засыпана нейкая заварка. Лянге Алекс сядзеў каля таза на табурэце, разоўшы хворую нагу, якая адпаведна калацілася. Потым лекі з катла былі выліты у таз, кіпень разведзены холоднаю вадою. Тады адзін з братоў, Байер, што ж не абодва, з усмешкай падумаў палонны, усадзіў зеленавата-жоўты духмяны навар свой гаспадарскі палец і, цяжка разагнуўшыся над тазам, акрэсліў: «Генук, садзі сюды нагу». Самі яны разам з вахманам неўзабаве пайшлі, сказаўшы, што праз паўгадзіны ўсё будзе ў поўным парадку. Рамонак, думаў Алесь, выцягне соль. Што ж тут рабіць? На дапамогу прыйшла сама фрау Корп. Справіўшыся з адной работай, яна схапіла вядро і, о, мілая, пабегла ў пограб па бульбу. Тады пытанне вырашылася вельмі хутка. На паліцыі тут, нібы ў нармальнай кухні, стаялі белыя слоікі з блакітнымі словамі: цукар, перац, соль. Узяўшы соль, Алесь плюхнуў у таз добрых жменяў з 4 проста слоікам. Быў спалоханы строкат і охі і ахі, калі вярнулася з бульбай кухарка. Было вялікае здзіўленне на аднолькава поўных і разгубленых тварах стандартных братоў. Нага палоннага распухла яшчэ больш. І хоць яны, гаспадары, не вельмі спадзяваліся, што ў шталагу дадуць ім другога здаровага работніка, выхаду іншага не было. Адправіць Вайсруса пакуль яму не пагоршала. На 4-й дзень пасля прывітання ад Хроснай Руневіч апынуўся ў шталагу. З усяго, што тут адбылося за 3 месяцы, Алеся найбольш уразіла добраахвотнае звальненне Мазалька. Аднак, калі ён выказаў Крушыну сваё вялікае здзіўленне гэтым, стрымліваючыся, каб не сказаць большага, Сергей засмяяўся. «Там у тую нядзелю, — сказаў ён, — Андрэй наш прыходзіў у госці. Под капелюшом, у клёшыку, ёлкі кашлатыя. Сёй той таксама, як і ты, крыва глядзіць. Што зрабілася з такім сваім хлопцам? А ён, браце, зрабіў для ўсіх нас, найважнейшую справу. Малы маўклівы Мазалёк пайшоў на волю, нібы ў разведку, цяжкую і небяспечную. Некалькі хлопцаў самых блізкіх аддалі яму свае лагермаркі, якія пры звальненні абменьваліся на сапраўдныя грошы.
Рабочы вялікай гуты Андрэй неўзабаве купіў сабе цывільны касцюм і шмыгануў цягніком у Берлін, у савецкае паўпрэдства. Расказаў, што і як паказаў тыя дзве паперкі, што выдаюцца звольненым. І таварышы з консульскага аддзела паўпрэдства сказалі: не атрымаўшы савецкага грамадзянства, да хаты не вернешся. Седзячы за дратамі, дамагацца грамадзянства вельмі цяжка, амаль немагчыма. Дык што ж, звальняйцеся, будзем прасіць грамадзянства, а атрымаўшы яго, паперкі гэтыя, якіх вы так баіцеся, можна будзе выкарыстаць, на што хто захоча. Што ты, Алеська, скажаш цяпер? Цаны няма Андрэю нашаму. У вачах пасвятлела. Ведае чалавек, што рабіць. Прыпіскамі, намёкамі я не мог табе растлумачыць нічога, бо справа патрабуе асцярожнасці. Слухай, звальненне палонных на арбайцкамандах ішло ўсё ж такі поўным ходам. Всё больш ды больш асабістых картачак у паштовай картатэцы памячалася словам «энтлясан». Але, як даходзілі чуткі, упіраліся таксама многія. Іх апрацоўкай, словам і страхам займаліся немец Лёмас, той самы пануры унтер, і настоящий беларус Безмен. Першы больш ездзіў па камандах, другі сядзеў шталагу. Дзе ў адным з баракаў у яго быў пакойчык канцылярыя. На Безмене была яшчэ і цэнзура пошты, дзеля чаго яму прыслалі з Берліна 2 памочнікаў. Яны сядзелі ў паштовым бараку, адкуль час ад часу прыходзілі ў Безменаў пакойчык з пісьмамі, найбольш падазронымі па намёках. Адзін з гэтых памочнікаў, нахабны прыгажун Карнач, раней вучыўся ў львоўскай палітэхніцы. Другі, прышчаваты і сарамлівы Сарока, закончыў агранамічны факультэт Віленскага універсітэта. Як яны трапілі сюды, калі былі завербаваны ў тое беларускае прадстаўніцтва, Сергею з сябрамі пакуль што не ўдалося даведацца. Як не цяжка было, седзячы за дратамі або на камандзе, старацца атрымаць савецкае грамадзянства, работа гэтая вялася ўсё ж такі паспяхова. Кожны палонны павінен быў перш за ўсё напісаць у паўпрэдства заяву, тады атрымаць адтуль 3 анкеты, запоўніць іх, прылажыць 3 фотаздымкі, напісаць да хаты, каб адтуль прыслалі у паўпрэдства 2 даведкі, завераныя сельсаветам. Адну на тое, што такога-то сапраўды ёсць каму дому прыняць, а другую аб тым, што ён не належаў пры Польшчы ні да якіх антысавецкіх арганізацый. Справа з паперамі, як для нявольніка, вельмі нялёгкая. Крушына і некалькі чалавек, што памагалі яму, павінны былі перш за ўсё весці растлумачальную работу. Памагаць не толькі тым землякам, што працавалі ў горадзе і начаваць прыганяліся ў лагер, але ж і тым, што пражывалі ў вёсках, на заводах, на будаўніцтве, па ўсёй акрузе, засакрэчаныя нумарамі арбайцкамандаў, раз'яднаныя ў асобныя групы. З гэтымі працаваць было куды цяжэй, чым з лагернымі. Аднак сёе-тое ўдавалася. Народ снаваў увесь час, на каманду, з каманды, хто па хваробе, хто за якую правіннасць, прыслухоўваўся да гутарак пра шлях на сапраўдную волю, хто верыў, хто і тут толькі чухаўся, ўсё ж другім перадаваў. Словом, праца
растлумачальная ішла. Куды цяжэй было атрымліваць анкеты і адсылаць іх назад у паўпрэдства праз лагерную пошту. Цэнзары рабілі сваё, і з імі трэба было змагацца. Камендантам свайго барака беларусы, якіх цяпер у студзені 41-го года в шталагу было не больш 300, выбралі пажылога рухавага дзядзьку з вялікімі вусамі і вясёлым імем Трайны Мартін. Свае рыжыя і непамерныя, як на вырост вусы, ён выпеставаў тут з намерам здзівіць калісьці, дай Божа, бабу і дачку. А трайным яго ахрысцілі па той простай прычыне, што называўся ён Мартін Мартінович Мартінович. Трайному Мартіну было даручана прыручаць, улагоджваць бязмена. І гэтага вусач не змог бы рабіць з належным поспехам, калі б ён не дружыў з масье Жанам Папёлакам, старшым кухарам у французаў. У параўнанні з беларусамі французы жылі тут проста магнатамі. Апроч таго, што большасць з іх часта атрымлівала з дому пасылкі, вішыйскі ўрад Петэна, а яны казалі, што па ўмовах перамір'я памагаў палонным прадуктамі і вопраткай з вайсковых складаў неакупіраванай часткі Францыі. На станцыю час ад часу прыбывалі вагоны з кансервамі, шакаладам, галетамі, мехамі сушанай садавіны, з французскімі і англійскімі шынялямі, мундзірамі, абуткам. Вялікае шчасце бывала таму з беларусаў, хто трапляў на разгрузку вагонаў. І сам пажывіцца, і хлопцам прынясе. Кралі вахманы, кралі шафёры, кралі палонныя. А ўжо найбольш, вядома, перападала ўсяго на долю старшага кухара. Масье Папёлак гэта быў польскі рабочы, які ў канцы 20-х гадоў уцёк ад беспрацоўя ў роднай лодзе туды, куды ў той час уцякалі многія, у Францыю, што стала пакрысе яго другой, куды ласкавейшай радзімай. Беларускі барак вяла яго спачатку зямляцкая цяга. Там былі людзі ў польскіх мундзірах, там ён мог аджывіць сваю душу роднай мовай. Потым ён падружыўся з Трайным Мартінам, на нарах якога яны, як старыя, гамонячы летні шэптам, праседжвалі доўгія вечары. У дружбе сваёй начальнікі не былі эгаістамі. Ясю, браточак, падкінь што-небудзь маім хлопцам, напамінаў сяды тады Трайны за кожным разам усё часцей. І Жан, ён жа Ясь, падкідаў. Калі ён прыцемкам прабіраўся ў беларускі барак, часта следам за ім які-небудзь таямнічы, відаць, таксама свойскі хлапчына-француз валок на гарбе зашыты стандартны мех у руку ці чарнасліву. Калі ж Ясь прыходзіў адзін, пад пахай у яго абавязкова бывала штосьці меншае, але мацнейшае, па каларыйнасці, скажам, сардзіны ці шакалад, таксама ў стандартнай тары. А то наказваў Жан Мартіну, каб ён на добрым змярканні падаслаў 2 хлопцаў з катлом. Заставалася баланда з чырванаватых пшанічных высевак і бульбы, самая гушча, да чаго ягоныя паночкі былі цяпер наогул неахвотнікі. Часамі масье Папёлак прыносіў сёе-тое ў кішэні,
што ўжо яны спажывалі з панам Мартінам інтымна, хаваючыся ад камуны, аказваючы асцярожную ды глыбокую павагу аднаму толькі пану Сергею. В адзін з такіх вечароў на Мартінавых нарах пры патаемнай чарцы агнявога каньяку Жан Ясь прызнаўся, што ён яшчэ і Хуан Сархенто, сержант, камандзір узвода ў батальёне імя Дамброўскага. У Іспанію прабраўся ў пачатку 37-го, пасля разгрому зноў перайшоў французскую граніцу, пасядзеў трохі ў канцлагеры, а летась вясной паслалі супраць Гітлера, як і ўсіх. І ніхто тут не ведае пра Сархента Хуана. Толькі вы, товарышы, амігос мои кохані, і я вам веру як сваім. З дабрадушнага марматына, у якім магло не спадабацца даволі яўнае сяброўства з чарачкай, пан Ясь рабіўся захопленым расказчыкам пра слаўныя справы і страшны канец абаронцаў рэспублікі. Ён і смяяўся ціха, як быццам падпольна, і змаўкаў нечакана, выдаўшы прыглушаным словам слязу. Раз дык нават заспяваў па-сармацку. Ну, прыгожа ускінуў галаву у вастрачубай французскай пілотцы. Ну, quiero ser никого, ни Сархенто, солдата Рассо и nada más. Не хочу быть ни капралом, ни сержантом, радовым солдатом и больш нічога. Група таварышаў, што гуртавалася вакол крушыны, даручыла трайному пры дапамозе масье Папёлака заняцца бязменам. Кемлівы і вясёлы дзядзька Мартін вельмі хутка выявіў даўнюю схільнасць настоящага беларуса да чаркі. Даставаў яму гэтую чарку і пры ўсякім выпадку запэўніваў: хлопцы ў нас настоящыя, шчырыя беларусы, не сёння, дык заўтра ўсе пойдзем на волю. Хто ж пашкадуе нас, як не свой? Не дарма ж вас, пане Самацевіч, нашы хлопцы паміж сабой называюць бацькам. За ваша бацька здароўечка. Праўда, вусач сам і пачаў яго так называць. З Мартінавай лёгкай рукі да бязмена прыліпла яшчэ адна мянушка, ужо лягчэйшая, аднак і з'едлівая не менш. Ад дружбы з трайным бацька пачаў спакваля на многае глядзець праз чарку абыякова. Цэнзараў, карначай сароку, Крушына даручыў увазе печкі. У гэтага, гаварыў ён з усмешкай Алесю, заўважаецца пэўны лішак ліслівасці. Так бы ён ёлкі кашлатыя і усміхаўся направа-налева і ляскаў бы абцасамі, як падхаронжы. Пабыў у войску капралам і так? Няўжо ад гэтага так сапсаваўся? Хлопец, вядома, наш, але трымаць трэба і папраўляць штодня. А справу сваю робіць здорова. Входящее можа, браці, свіснуць у гэтых перчыкаў з-пад носа самага, з-пад самага носа, ну, да цэнзуры. А на исходящем крутнецца, пашчабеча, паляскае ў іхнім пакоі, глядзіш, паставіў пячатку гепфрыфт. І пайшло яно, браце, туды, куды яму трэба, душа з іх фашысцкая вон.
Алеся Крушына выклікаў не толькі на тое, каб расказаць, што і як, каб даць і яму магчымасць атрымаць ды адаслаць анкеты. На пошце быў вельмі патрэбен яшчэ адзін свой чалавек. Андрэя не вернеш, казаў ён. А браць абы каго можна і напсаваць. Мы вось месяц ужо цягнем з Петром удвух і кажам, што спраўляемся. Але ж работы ўсё-таки да ліха. Згодзен, іначе. Ды што вы, удзячна сказаў Руневіч. Хацеў дадаць з вамі, ого, але сказаў толькі вядома. Аднак пайшло з гэтым не вельмі лёгка. Праўда, трайны Мартын неўзабаве, зайшоўшы неяк увечар да бязмена, не толькі з кропляй, але і з самім масье Папёлакам, як гэта ўжо часта бывала, пачаў выконваць загадзя падрыхтаванае. Эх, бацька, бацька, не шануеце вы, гляджу я, ні самога сябе, ні паэта Крушыну. Што вам скажуць на гэта бацькаўшчына? Народ? Уздыхнуў ён, закруціў галавою. Сергею трэба яшчэ адзін памагаты. Французаў там на пошце многа, яны, небось, сваіх людзей не марнуюць работай. А Крушына адзін, толькі з печкам. Жаня, ваших там много, браток, ці ж не так? Сі, боку, о, bardzo dużo. Ну, вось, бачыце, бацька. Падумаю, чалавеча, падумаю, плямкаў бязмен, кусаючы накрытую французскімі сардзінамі лустачку. Ну, а што тут думаць, насядаў трайны. Ходзіць жа вось гэты самы Руневіч, хлопец, бацька, лепшага і не трэба. І Сергею ён падабаецца, правда, Ясю? Хороший хлопчына. Масье Папёлак ужо ў той стадыі пачуццяў, калі на свеце ўсё рабілася ясней ды весялей, кіўнуўшы злёгку пасінелым носам, вядома ж, пацвердзіў: «Сі, траб'ен гарсон, о, файны хлопак». Не падабаецца ён мне. Не згаджаўся нават і захмелелы бязмен. Не настояшчы ён беларус. І Лёмас узяў яго на вока. Молода зелена, бацька, памыліўся ён там на камандзе. І вас паважае, не думайце. Розум ён, бацька, да розуму цягне. Што, ён не бачыць, што вы... Ну, што вы за чалавек? Ды ўжо ж і мы з Сергеем яму не раз толкавалі. Звальняцца хоча. І звольніцца, няхай толькі нага зажыве. А наш Сергейка, як петаваў, бедны, так і будзе петаваць. Эх, бацька, за нашу волю, за бацькаўшчыну, яшчэ па кроплі. Алесь не ведаў дакладна, колькі там кропель спатрэбілася трайному. Аднак на другім тыдні яго кульгавага бадзяння па шталагу увечары Мартын сказаў Крушыну з хмельна-бадзёрым задавальненнем пад рыжымі вехцямі: «Ну, Сергейка, всё, ледзьве браток уламаў, бязмен ўсё ж такі бязмен». Зранку наступнага дня Руневіч засеў у паштовым бараку. Вёска глядзець на гэта проста. Нясе вам хто-небудзь з пошты пісьмо і здалёк яшчэ кажа з добрасуседскай усмешкай: «Ад вашага Івана. Піша, што ўсё Богу дзякаваць добра. Яно там недзе расклеілася было, дык і я паглядзеў».
І вельмі рэдка хто з адрасатаў злуецца за гэта. Часцей за ўсё пісьмо чытаецца ў голас пры людзях, і выпадковы паштальён толькі патаквае кіўкамі галавы, слухаючы вядомае з выглядам перавагі над тымі, хто чытае і чуе пісьмо упершыню. Часта бывала, што непісьменнай цётцы або дзядзьку, трасца яго матары без акуляра ўжо ніяк не магу, пісьмо ад сына з войска ці з турмы або ад дачкі з далёкай службы ў горадзе ці ў маёнтку ў голас чыталі на лаўцы перад хатай пры цэлай чарадзе актыўна зацікаўленых і слухачоў, і каментатараў. Карушына з Алесем успаміналі пра такое весела, паблажліва. Ведалі яны таксама, што на арбайцкамандах мала хто не паказваў або не чытаў атрыманых пісьмаў сябрам. Вестак з волі з радзімы было так мала, што імі дзяліліся як хатнім засушаным хлебам з пасылак. Дзяліліся. А тут зусім штосьці іншае. Вялізны белы пакой у паштовым бараку. Каля сцен навокал сталы і табурэткі, на сталах картатэчныя скрынкі, мноства пісьмаў, дзень меншымі, а дзень большымі стосамі. 15 чалавек палонных французаў і 3 беларусы, якія сядзяць у кутку каля дзвярэй, прыходзяць уранні на свае месцы за сталамі, дзе і карпеюць цэлы дзень з гадзінным перапынкам на абед. Уранку і апоўдні ім падкладаюць на сталы ўсё новыя ды новыя дзясяткі, сотні пісьмаў, якія прайшлі цэнзуру і павінны быць размеркаваны па камандах. Много пісьмаў, паштовак і на лагерных бланках, пасланых палоннымі да хаты, і ў простых канвертах, на простых паштоўках, не простых, а савецкіх, з гербам, з маркай, з паштовым штэмпелем на беларускай мове, асабліва, небывала непаўторна любай побач з чужымі нявольніцкімі літарамі ды лічбамі адраса. Так думае, вядома, беларус і навічок Руневіч. Столькі пісьмаў, столькі вестак з розных куткоў радзімы. Якая, божа мой, спакуса, хоць бы толькі заглянуць да некага на агеньчык, толькі б трохі пагрэцца каля нечай радасці. Брыдка? Некультурна? Вядома ж. Аднак жа гэта, здаецца, звыш маіх сіл. Тым больш, што ўсе яны адкрытыя, нават і тыя, што ў канвертах. А што ўжо гаварыць пра паштоўкі, якія самі паварочваюцца да цябе не адрасам, а спакусай. Тым больш, што і Сергей, старэйшы, паважаны чалавек таксама. Ды ўжо, відаць, даўно не таксама, а без барацьбы з самім сабою, без вагання, без сораму прыпадае вачыма да чужых. Ох, якіх красамоўных радкоў! У першы дзень Алесевай працы, заўважыўшы, як хлопец пакутае ад цікаўнасці, Карушына спачатку рабіў абыякавы выгляд занятага чалавека, каратком цікаваў з-за пляча на свайго юнака, потым ціха, добра, як заўсёды, засмяяўся. В Барені і ночі прибываеш. Все роўна, браток, яны цябе перамогуць. І дзень дыхнуць не дадуць, і ноччу будуць сніцца. Прачытай. Мяне яны перамаглі даўно. Азм, езм, ёлкі кашлатыя. Грэшен у гэтым зяло. Печка таксама чытае. Ён-то усміхаецца моўчкі, то прыстае да цябе са сваім захапленнем. Але Печка, напрыклад, Алесю ён не падабаецца. І французы чытаюць.
Ды ён жа зусім не ведае гэтых людзей, не маладых рагатуноў, з іх і ўсё яшчэ поўнасцю незразумелым цісіканнем, не сівых ды лысых масье в акулярах, з люлечкамі ды муштукамі, з выглядам важным, маўклівым, загадкавым. Было яшчэ адно апраўданне. Дзе ж не цётка якая, што садзіць нос у шчыліну, каб потым абрахаць. Я гляджу ў гэты родны, такі, што такі пакуль што таямнічы свет, бо я люблю, я ўсё гэта аддам калісьці чытачу. Наймацней ўсё ж такі дзейнічала проста неадольная спакуса, насустрач якой з кожным днём усё менш ды менш, зважаючы на ўсякую там барацьбу, ішла мякенька, падкрадалася прывычка. Чытанне гэтае напамінала Алесю той чорны дэтэктарны прыёмнічак, якім ён 2-3 гады назад вечарамі ды засцярогай лавіў Мінск і Маскву, настойліва і прагна настройваўся на высокую родную хвалю. Цяпер гэтая хваля ўключалася адразу зранку, як толькі ён прыходзіў ды садзіўся на сваё месца за доўгім сталом і спявала ў душы яго цэлы дзень. Чаго там не было. Не першыя каракулі нечай першай дачушкі, якая за многія сотні кіламетраў праз усе граніцы ды цэнзуры паведамляла тату цудоўную вестку пра тое, што ў яе ўжо вываліўся 3-й зуб. И традиционно стандартное «во первых строках» и «жду ответа, як соловей лета». Под чым пульсовала, крынічыла живая туга, живое гора Новоградской, Типостаўской маладзіцы, и матчыны несхаваныя слёзы, і бацькава старэчае знарок ды не вельмі ўдала бадзёрае гугненне, і наіўная нецярплівасць дзяўчыны, што вось ужо чакае столькі і гатова глядзіць прыраўнаваць свайго хлопца да самой недасяжнай нямецчыны. І асцярожная, а ўсё ж месцамі заплямленая хімічным цэнзарскім алоўкам радасць бедняка, якому прыйшоўся нарэшце кавалак панскага поля. І юнацкая радасць. Вучуўся, браток, гуляем, браток, спектаклі ставім. Эх, чаму цябе няма? Сотні людзей, сотні вёсак, наперабой, живыми голосами у большасці малопісьменных радкоў рассказывали про новое жыццё, доўгачаканае шчасце ўз'яднання з радзімай, про першыя радасці волі. Правда, былі і такія пісьмы, дзе за намёкамі, даволі празрыстымі і для сторонняга вока, ныла нездавальнення новым ладам. Живем, сынок, як у нас жила при Польшчы Ганна Заморкова, а скоро будем мусіць жыць і яшчэ лепей. Калі пісьмо такое трапляла крушынавы руки, Сергей зноў ціхенька смяяўся, паказваў хітрыя радкі Алесю і казаў: не иначе, як дядьку прыціснули хвост. Цікава, як жа сябе адчувае цяпер тая Ганна Заморкова? Ці так, як ён адчуваў сябе пры панах? А далей глядзі, што піша ён кулачына. Калі табе там, сынок, як ты пішаш, у Бавара таго нядрэнна, дык і жыві, можа, здароў, а? Но не прыся ты сюды. Зусім, брат, по-бязменаўску.
Ды падобныя пісьмы толькі мацней адцянялі шматлікія жывыя крупінкі яшчэ ўсё там у заходняй прыўзнятай святочнай агульнанароднай радасці, рассыпаныя ў клопатах чыста сямейных, у чыста сямейнай тузе па родным чалавеку, які вось недзе гаруе ў той час, калі ўсе добрыя людзі жывуць сабе дома. Сяды тады сярод чужых пісьмаў, ах, як жа много пішуць другім, з'яўлялася, біла па сэрцы родным почыркам пісьмо табе. Сябры дзяліліся пісьмамі з дому. Алесь падсовваў крушыну Толевы, зноў радуючыся ў душы, які ў яго брат, як ён піша і пра новае ў іхняй вёсцы, і пра свайго сынка, і пра старую, хворую маці ў шчаслівай паэтычнай ролі бабкі, і пра Аню сваю, і пра кнігі, і як я сумую па табе, як нам цябе не хапае, як часта ўспамінаюць цябе хлопцы і дзяўчаты, як ты, ах, як ты пісаў бы цяпер. Словом, все такое, што нараджаецца ў тузе разлукі, чаго не пачуеш в абыдзёншчыне сумеснага жыцця. Сергею пісаў стары бацька, зрэдку, замужняя сястра, пісалі сябры па былому падполлю. Некаторыя з іх толькі ў верасні 39-го павыходзілі з санацыйных астрогаў і цяпер, мяркуючы па пісьмах, радасна, проста захоплена наладжвалі ў сваіх мясцінах новае жыццё. Адзін з іх працаваў у абласным цэнтры, другі ажно ў Мінску на высокай пасадзе. Мы тут клапоцімся пра цябе, паведамляў ён Сергею. Ужо напісалі ў Маскву, так што хутка ты зможаш абняць сваіх родных, а я, старына ты мой любы, цябе. Пра Алеся аж на такіх высокіх клопатаў, вядома, не было. Яму проста Толя прыслаў па яго просьбе 2 даведкі копіі тых, што ён паслаў непасрэдна ў Берлін у паўпрэдства. В адной з іх, для каго адпаведна строгімі, а для каго і сухімі словамі гаварылася, што ён, Алесь, сапраўдны сын і брат сваіх родных, жыхар свае вёскі, з якое не па ахвоце пайшоў у далёкі суровы свет, а другая даведка, таксама знешне вельмі простая, сведчыла, што ён чысты перад сваім народам і ні да якіх антысавецкіх арганізацый не належаў. Абедзве паперкі на вырваных са сшытка лістках у клетачку, там на радзіме ў іхнім мястэчку, былі нечым зусім незвычайным для таго незнаёмага Алесю чалавека, які пісаў іх, падпісваў і хукаў на сельсавецкі фіялетавы беларускі штамп. А тут яны у далёкім зашыфраваным літарам і нумарам шталагу былі сустрэты ледзь стрыманай слязою радасці, як прывітанне і матчына ласка радзімы, яшчэ невядомай, небачанай, загадкавай, што вось клапоціцца і пра яго. Гэтыя даведкі, так і не нацешыўшыся імі удосталь, Руневіч для большай пэўнасці далучыў да запоўненых анкет, дэкларацый і фотаздымкаў і паслаў у паўпрэдства ў пачатку лютага. На жаль, пазней за многіх, але ж далёка не апошні. Светла-жоўтыя, горда аздобленыя двухмоўным грыфам паўпрэдства СССР пакеты прыходзяць на лагерную пошту амаль штодня. Увішны і ліслівы Печка не так сабе мала калі прыпыняўся на сваім рабочым месцы, а больш круціўся ў тым пакоі, дзе сядзелі цэнзары.
Ён улашчыў іх сваёй адданасцю не горш, чым Мартін французскаю чаркай безменам. Былы студэнт Карнач, сынок цёплага мешчаніна з павятовага прыгранічнага гарадка, нядаўны азонавец, які толькі тут, у Нямецчыне, успомніў, што ён па паходжанню беларус. На працу сваю па сямейнай традыцыі глядзеў як на лягчэйшы кавалак хлеба. Думаў і гаварыў ён найбольш пра немак, якіх браў сваёй прыгажосцю, нават і з выгляду нахабнай, без лішняга інтэлекту на высокім і чамусьці белым ілбе. Аграном Сарока, які яшчэ ў беларускай гімназіі захапляўся вершамі Крушыны, даволі хутка прызнаўся яму цяпер у сваёй бядзе. Ён таксама палонна, якога як падхаронжага у Афлагу афіцэрскім лагеры завербавалі ў гэтае беларускае прадстаўніцтва, як гаварыў ён з горкім і пагардлівым прыціскам. Бо ўжо, здаецца, шчыра каяўся, адчуўшы сваім в аснове сялянскім здаровым розумам, што з дуру трапіў у нерад. І не проста каяўся, чырваняючы разам з усімі сваімі прыщамі, а ўжо і прасіў паважанага чалавека парады, што рабіць, як і яму вярнуцца да старэнькай маці. Словам, светла-жоўтыя пакеты, у безлічы іншых пісьмаў, вывернутыя грузчыкамі палоннымі з паштовых мяхоў на падлогу, у большасці даволі лёгка абміналі цэнзарскія сталы. Печка заходзіў туды заўсёды ў час трохі раней за Карнача і Сароку. То адна, то другая шуфляда іхніх сталоў бывалі няспраўна замкнёныя, і пячатка з усемагутным словам «геприфт» узбройвала спрытныя печкавы пальцы. Цэнзураваў ён і тыя пакеты, стандартныя бланкі да пісьмаў і чыстыя прынесеныя звольненымі з горада канверты. Пакеты для большай бяспекі, бланкі для менш асцярожных пісьмаў да хаты і на каманды, чыстыя канверты для адсылкі запоўненых анкет у паўпрэдства. Для тых, што працавалі ў лагеры, найцяжэй было з фотаздымкамі. Праўда, вахманы вельмі любілі здымаць палонных, вывуджваючы ў іх лагермаркі. Але здымкі былі ў іх от сабе, ды найбольш групавыя, маленькія. І не папросіш жа ў яго, здымі ты мяне добра для анкет. Аднак і тут знайшоўся выхад. Гарадскі смяцяр на параконным возе кожнай раніцы пад'язджаў да лагернай брамы браць 2 палонных. Хлопцы зрэдку мяняліся. Стары буркун не адмовіў ніводнаму, хто прасіўся ў яго на айн момент забегчы да фатографа, бо матка вельмі прасіла б атрымаць маю картачку. Фотограф, як і вахманы, ахвотна браў шчодрыя, бо бясцэнныя для палоннага лагермаркі, рабіў сваю работу хутка, па квітанцыі аддаючы яе чарговаму памочніку смецяра. Да якасці здымкаў ніхто з іх не прыдзіраўся, нават дзякавалі авансам, бо важна было хлопцам адно. Як хвалявала Алеся гэта адно. Справа сапраўднай волі савецкага грамадзянства. Не толькі тады, калі ён запаўняў і адсылаў свае анкеты, дрыготкай рукой падпісваючы нямецкі адрас роднай выратавальнай для іх установы. Многа такіх жа канвертаў давялося яму надпісаць, такіх жа анкет запоўніць за тых, каму гэта было цяжка. Многім сябрам і знаёмым пісаў ён пісьмы на каманды, карыстаючыся загадзя пра цэнзураванымі печкам бланкамі, тлумачыў без намёкаў, што і як рабіць.
Найперш вядома на тую каманду, адкуль ён прачекіляў перад вахманам 7 кіламетраў. І часта пішучы ды запаўняючы ўспамінаў свайго бутрыма. Вся работа гэтая небяспечная і хвалюючая спрымалася Алесем як служэнне вялікай справе. Разам з сябрамі, якіх яму добрая ўсё ж таки доля дала і тут, у новым лагеры яшчэ далей ад дому. Адзін з французаў, важны сівы масье Пуатвен, які сядзеў направа ад Руневіча за праходам, упадабаў чамусьці белявага, дужага, інтэлігентнага з выгляду рускага і даволі ўжо часта гаварыў яму на лагернай нямецкай мове, папыхваючы люлечкай, задуменна ківаючы галавою: «О, Алекс, du nicht fahren наш Совет». Не едь ты, значыцца, ў Савецкі Саюз, бо там толькі трэба шмат працаваць. А галоўнае, малады чалавек, у нашым жыцці гэта грошы. Geld ist alles. Грошы — гэта ўсё, гаварыў ён, смакуючы гэтае слово, як верны смакуе гасподняе цела і кроў. У Францыю поедем, гэта край, малады чалавек. І здзіўляўся стары фінансіст, ён так назваў сваю прафесію, нават вельмі здзіўляўся, што гэты дзіўны юнак, это просто сялянскі сын, Алесь казаў яму, смяецца з яго прапановы і сам, і разам з масье Крушына. Сяброў Руневіч паважаў не ўсіх аднолькава. Першае месца займаў у яго думках Крушына. Нешта блізкае было ўжо нават у тым, што ён і імем, і гадамі напамінаў Алесю брата Сергея. Трагічнае загадкавае зняволенне, а можа і смерць, якога яшчэ ўзмацняла і так летні легендарны ў іх сям'і вобраз хорошага і разумнага друга, якога ўжо, відаць, не будзе, не піша Толя пра яго. Няма і ўсё. Другое месца ў Алесевых думках было пасля Крушыны падрыхтавана Мазальку. Ды той прыходзіў з горада нечаста, цераз адну, а то і цераз 2 нядзелі. Яго акружала тады паўбарака. На плошчыці, на вуліцы абавязкова прысуседжваліся хлопцы, і нельга было пасядзець або пахадзіць ім у 2 ці ў 3 Сергеем, бліжэй пазнаёміцца з гэтым яшчэ ўсё загадкава сімпатычным хлопцам. Печку Алесь недалюбліваў за саладжавасць усмешкі і лясканне абцасамі, хоць гэта і вельмі тут прыдалося. Асабліва нямілы ён стаў пасля таго, калі не вытрываў ўсё-такі брахануў бязменавай кампаніі, што і Руневіч таксама паэт. А тыя так ва ўсім разбіраюцца, так ведаюць беларускую літаратуру, што і поверылі. Трайны Марцін трошки не падабаўся Алесю па-свойму. Заданне сваё ўлашчваць бязменаў усач выконваў так старанна, што проста, відаць, упадабаў тыя выпівачкі. Прывык да іх. Алесь наогул не ведаў яшчэ гарэлкі, нават на смак. І п'яныя былі для яго не столькі пацешныя, колькі агідныя, вартыя жалю. А трайны вяртаўся ўвечары з новага задання часамі такі пад прыкметнаю мухай, лез цалавацца як самы сардэчны чалавек і зацягваў як патрыёт да слёз любімую «Шырока страна моя родная». Асабліва непрыемна было тое, што яму пачало пасля як быццам не хапаць для працы аднаго масье Жана Папёлака. І ён паспрабаваў заманіць у бязменаў пакойчык Сергея. Крушына раз ці два для канспірацыі чокнуўся з ім,
А малады яго друг Алеська нечакана і горка адчуў сябе самотным. Нават старэйшым за 40гадовага бывалага і разумнага чалавека, паэта і камуніста. Хоць і ведаў, што ўсё гэта трэба ім для галоўнай справы, хоць і печка, і трайны папёлак робяць гэтую справу кожны па-свойму, як могуць добра, хоць і дакараў сябе часамі за свяценькую чысціню. Вынікам печкавай балбатлівасці было такое здарэнне. Вясной таварышы, згуртаваныя вакол справы з вярданнем, добра такі пачалі адчуваць, што круг вакол іх змыкаецца, арбайт з камандай шталах пусцеюць, а палонныя хаця нехаця пераводзяцца пад нагляд паліцыі. Пануры унтэр Лёмас не лгаў тады на Алесевай арбайт-камандзе. Палонных ніхто не пытаўся, хочуць яны звальняцца ці не. Чыя чарга прыходзіла, тых выганялі за драты пад канвоем. Быў нават і такі выпадак, што адзін беларус звольнены і прызначаны арбайт-самтам на работу грузчыкам пры магазине уцёк назад у шталах да сваіх. Яго не ўпусцілі, і напалоханы, збіты з толку дзядзька всю ноч прасядзеў у кустах насупраць лагернай брамы. Крушыну і сябрам стала зусім прыкметна, што і іхнія лагерныя дні палічаны. І хлопцы пачалі падумваць, раіцца пра звальненне. Страху асенняга ўжо не было. Амаль усё, што можна было зрабіць для сяброў з анкетамі, зроблена. І чакаць, пакуль іх выганяць ды разгоняць каго куды, не варта. Трайны зрабіў бязменну намёк. Нам бы работу, дзе не вельмі цяжкую, ды каб разам і тут у горадзе. І вось неўзабаве пасля таго Алеся нечакана выклікаў Карнач. Нечакана, бо ўжо не раз ён даваў Руневічу адчуць сваю антыпатыю і вышэйшасць. Нават і Толю яго не любіў. «Напішы свайму брату, — сказаў аднойчы, зайшоўшы на пошце ў іхні пакой, — што ён вялікі дурань». Ад раптоўнага хамства Алесь заўсёды спачатку бянтэжыўся, нават чырванеў, так было і тады. Саўладаўшы з сабою, заціснуўшы злосць у душы, ён усё-такі пекануў. Ад вас яму будзе пачуць гэта асабліва цікава. І зірнуў з-пад лба і збоку, нават не павярнуўшыся тым сваім позіркам, які, на думку Крушыны, і даймаў таго гада найбольш. Актывістик! Ніяк не нахваліцца, выціснуў белалобы, стрымліваючыся, відаць, больш па нейкай загадкавай службовай неабходнасці, чым ад прысутнасці французаў і Крушыны, якому ён усё-такі «ты» яшчэ не сказаў. На што ён намякаў, Карнач? На ўсе толевы пісьмы? Ці, можа, на якое-небудзь адно, што так і засела в цэнзарскім стале? Руневіч не даведаўся, а што не любіць яго гэты бабнік, не кажучы іншага, ведаў і адчуваў амаль кожны дзень. Таму і здзівіўся, што именно яго ён выклікаў у Бязменаву канцылярыю. Адзін у тым пакойчыку з партрэтам фюрера і самаробнай картай Беларусі на сцяне. Карнач выяўляў сваім тварам і важнасць новага маладзейшага Бязмена і нечакана прыязнае панібратства. «Ёсць прапазыка, браце Руневіч, — сказаў ён, — амаль зусім удала, патрэбна
усміхаючыся. Ідзі ты працаваць у раніцу. Работа лёгкая, грашаўная, творчасць. Одно твоё, браце, слово, што згода, і заўтра будзеш у Берліне. Як? Ісці на працу ў рэдакцыю газеткі, якую выдае той зброд, што ўцёк з радзімы па-фашысцку яе ненавідзець? Гэта было ўжо куды больш канкрэтна, чым прапанова масье Пуатвена. Затое ж і вельмі канкрэтна не смешна. Вы ведаеце, пане Карнет, што я... Пачаў палонны, зверху прыплюшчыўшы светлыя вочы пад навіссю саламяных броваў. Ну так, вы ведаеце, што я ўжо раз уцякаў. І я хачу, як і дагэтуль хацеў аднаго. Дадому. Што ж, паглядзім, хто яшчэ пашкадуе. Вам здаецца, змылачак ты фюрерскі, усміхнуўся ў думках Алесь і спытаўся, перабіваючы гаворку дабрадзея: мне можна ісці? Ідзіце! Сыкнуў той і, густа пачырванеўшы, ледь-ледь не вылаяўся. На якой гэта мове было б, зноў усміхнуўся палонны, выходзячы каралём. Ён яшчэ учора ведаў, што падобная гутарка вялася перш за ўсё з Крушынам. З той розніцай, што на Сергея наступаў сам Бязмен. Груневічу ён гэтай ласкі не зрабіў. Аднак адмовіцца і на ніжэйшым узроўні, як жартавалі сябры, Алесю было не менш прыемна. Праз тыдзень пасля гэтай гутаркі Алесь, Крушына, Печка і Трайны ў чарговай перадапошняй групе няхворых выйшлі з-за лагерных дратоў у Арбайтсамт, а адтуль на заводы. На чужую, часовую, небяспечную волю.